Кніга выхаду, раздзел 16. І выйшлі яны з Эліма, і ўся супольнасць сыноў Ізраіля прыйшла ў пустыню Сін, якая знаходзіцца між Элімам і Сінаем. У 15-й дзень другога месяца пасля таго, як выйшлі яны з зямлі егіпецкай. І пачала наракаць у пустыні ўся супольнасць сыноў Ізраіля на Маісея і на Аарона. І сыны Ізраіля казалі ім: «Лепш бы мы паўміралі ад рукі Господа у зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры гаршках з мясам і калі мы елі хлеб у волю. Навошта ты вывеў нас у гэтую пустыню, каб вынішчаць голадам усю супольнасць?» І сказаў Господ Маісею: «Вось, я спашлю вам хлеб з неба у выглядзе дажджу. Хай народ выходзіць і збірае тое, чаго на кожны дзень дастаткова, каб я іх выпрабаваў, ці будуць яны хадзіць паводле майго запавету, ці не. А 6-го дня хай згатуюць тое, што прынеслі, і хай гэта будзе удвая больш таго, што звычайна збіраюць яны штодзень». І Маісей і Аарон сказалі ўсім сынам Ізраіля: «Увечары пазнаеце, што Господ вывеў вас з зямлі егіпецкай. Раніцай убачыце славу Господа, бо ён пачуў нараканне вашае супраць Господа. А хто ж мы, што вы наракаеце на нас?» І сказаў Маісей: «Увечары дасць вам Господ мяса есці, а раніцай хлеба удосталь, бо чуў ён нараканне вашае, якімі наракалі вы супраць яго. Бо хто мы такія? Не на нас наракалі вы, але на Господа». І сказаў Маісей Аарону: «Скажы ўсёй грамадзе сыноў Ізраіля, станьце перад Господам, бо пачуў ён нараканне ваше». І калі Аарон гаварыў да ўсёй грамады сыноў Ізраіля, яны глянулі на пустыню, і вось слава Господа з'явілася ім у воблаку. І прамовіў Господ да Маісея, кажучы: «Чуў я нараканне сыноў Ізраіля. Скажы ім: увечары будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычацца хлебам, і даведаецеся, што я, Господ, Бог ваш». Так і адбылося. Увечары наляцелі перапёлкі і накрылі лагер, а раніцай лягла раса вакол лагера. І калі яна пакрыла паверхню пустыню, тады паказалася нешта дробнае і зярністае, накшталт шыраніна зямлі. Калі ўбачылі гэта сыны Ізраіля, пыталіся адзін аднаго: «Мангу?» Бо не ведалі, што гэта было. І сказаў ім Маісей: «Гэта хлеб, які даў вам Господ для спажывання. Гэта слова, што сказаў Господ: кожны з вас хай збярэ, колькі патрэбна для пражывання. Гамор на чалавека па колькасці вашых душ, што жывуць у палацы. Так возьмеце». Так і зрабілі сыны Ізраіля, і сабралі адзін болей, другі меней, і змералі гаморам, і ў таго, хто сабраў больш, не было лішняга, а ў таго, хто сабраў менш, не было нястачы, але кожны сабраў, колькі мог з'есці. І сказаў ім Маісей: «Хай ніхто нічога з гэтага не пакідае да раніцы». Некаторыя не паслухалі яго, але пакінулі штосьці з гэтага да раніцы. І пачало яно кішэць чарвякамі, і пачало смярдзець. І разлаваўся на іх Маісей, і збіраў раніцай кожны, колькі патрэбна для спажывання. А калі сонца прыпякала, яно раставала. У 6-й ж дзень сабралі падвоеную колькасць ежы, гэта значыць па 2 гаморы на кожнага чалавека. І сабраліся ўсе кіраўнікі супольнасці і паведамілі Маісею. Ён сказаў ім: «Гэта тое, што сказаў Господ. Заўтра супачынак, субота, святая для Господа. І што маеце пячы, пячыце, а што маеце варыць, варыце. А што застанецца, пакіньце на раніцу». І зрабілі так, як загадаў Маісей, і не засмярдзела яно, і чарвяк у ім не завёўся. І сказаў Маісей: «Ешце гэта сёння, бо гэта субота для Господа, і ніхто хай не знаходзіцца ў полі сёння,
6 дзён збірайце, але ў 7-ы дзень субота для Господа. Таму хай ніхто не знаходзіцца ў поле. І надышоў 7-ы дзень, і некаторыя з людзей выйшлі, каб збіраць, але нічога не знайшлі. І сказаў Господ Маісею: «Дакуль жа не будзеце хацець выконваць настаўленні мае і закон мой? Бачыце, што Господ даў вам суботу, і таму у дзень 6 даў вам ежы удвая. Дзеля таго кожны з вас хай застанецца ў сябе, і ніхто хай не выходзіць з месца свайго ў 7-ы дзень». І 7-го дня народ святкаваў суботу, і назваў дом Ізраіля хлеб той манна, бо была яна белая, як зерня каляндры, а смак мела падобны да мядовага. І сказаў Маісей: «Гэта слова, якое сказаў Господ. Напоўніце гамор і захавайце яго для наступных вашых пакаленняў, каб ведалі яны хлеб, якім карміў я вас у пустыні, калі ішлі вы зямлі егіпецкай». І сказаў Маісей Аарону: «Вазьмі які-небудзь посуд і пакладзі туды маны, колькі можа змясціць гамор, і пакладзі яго перад Господам, каб захаваць яе для будучых пакаленняў вашых». Як загадаў Господ Маісею, паклаў яго Аарон для захавання перад каўчэгам сведчання. А сыны Ізраіля елі ману 40 гадоў, пакуль не прыйшлі ў зямлю заселеную. Елі яны гэтую ежу, аж пакуль не прыбылі да межаў зямлі Ханаан.